Усім прывітанне! Сёння прыгатуем смачную і сакавітую скумбрыю з памідорамі і цыбуляй у смятанна-гарчычным марынадзе. Запечаная ў духоўцы рыба атрымліваецца далікатнай, сакавітай і з хрумсткай скарыначкай. Паехалі, але для пачатку падпішыся. Дакладная грамоўка інгрэдыентаў у маім тэлеграм-канале, спасылка ў шапцы профілю. Для марынаду змешваем смятану, соевы соус, гарчыцу і спецыі да аднастайнай кансістэнцыі. Падрыхтаваную скумбрыю наразаем на парцыённыя кавалачкі і добра змазваем марынадам. Пакідаем рыбу марынавацца на 30 хвілін. Памідоры і цыбулю наразаем кружочкамі. Выкладваем скумбрыю на бляху, а паміж кавалачкамі рыбы чаргуем лустачкі цыбулі і памідораў. Запекаем рыбу ў духоўцы пры тэмпературы 180 градусаў на працягу 20-30 хвілін. Калі вам спадабалася відэа, вы можете падтрымаць мяне на Patreon, каб я мог ствараць больш якаснага контенту. Падпісвайцеся, ставце падабайкі, пішыце каментары і смачна есці!